пассажиры, калі ласка, займите свои месцы. Худкий колыханочный цягнік отправляется у веселое подорожье. Поехали! Ту-ду! О, сябры, вы уже тут, салют. А я, покуль Янки няма, цацки по покое катаю. Ту-ду! Увага, увага! Будьте осторожными и трымайтесь за поручни. На шляху крутый поворот. Ту-ду! А вось і я. Ну, нарэшце з'явілася. Усім добрый вечар. І табе, доўгачаканая Янка, прывітанне. Топа, ну ты чаго? Я чаго? Вось ты чаму спазняешся? Ну, прабач. О, прабач яе. Я без цябе час павінен бавіць, у цягнік гуляць. Цягнік, здорово, давай разом. Ту-ду. Не. Лепш что-нибудь больше рухомое погуляем. Ну, добра. Можна у хованки. Не, надокучило. Кошки-мышки. Ай, так само недавно гуляли. А тады... У жмурки! А чаму не? Тым больш, што ў іх мы даўно не гулялі. Згода! Вось толькі хто вадзіць будзе? А гэта мы зараз хуценька вызначым з дапамогай лічылкі. Ну давай. Бег собачка цераз мост, 4 лапы, 5 хвост. Топа, табе жмурыць. Да калі ласка! Ты куды? За шаликом. О, все, я готовый. Ага, нічога не бачыш. Не. Ага, тады поехали. Кручу, кручу. Топу заблытаць хачу. Я хопить, аж то голова закружилась. Янка, а ты где? И, Топочка, я тут. А где тут? Хи-хи-хи, я уже тут. Ай! Ты где? А вось тут. Янка, трымайся. Зараз я до тебе доберуся. Не догонишь, не догонишь. Ай! Что это? Ой, нечто разбилось. Здаецца, это любимая кветочка няні Полинки. Тая самая, что яна атрымала за званне лепшай няні? Так, что ж рабіць? Зноў забароняць у камп'ютер гуляць. Слухай, може збегаем у краму і такую ж самую купім? Якую краму? Гэта ж узнагарода. Яна ў краме не прадаецца. А можа просто схаваем гэтую статуэтку і ніхто не заўважыць? О, схаваем! Ды Полинка кожны дзень ёю захапляецца. Ну тады, калі нельга схаваць, трэба гэтую кветачку адрамантаваць. Адрамантаваць? А як? Ну, напрыклад, з дапамогай пластыліну. А чаму не? За мной. Потиху, потиху, вот сюда. Потиху, потиху. Ага. Ой. О, не отрымливается. А может, пластыром поспробуем? Давай. Пластыр мне заўсёды дапамагаў. Побегли. Ну, Топа, як табе? Ой, Яночка, ведаеш, у такім выглядзе няня Полинка сваю прыгожую кветку-статуэтку ніколі не пазнае. Ай, не кажы, не кветка, а нейкі скрутак. Эх, вось і пагуляй. Прывітанне ўсім! Прывітанне. Так, Салют. і чым вы тут без мяне займаліся? Спадзяюся, не сумавалі? Так. Ну, што здарылася? Ведаеш, Нестор, мы з Топам зрабілі нешта не вельмі прыемнае для няні Полинки. Для няні Полинки? А што? А ты сварыцца не будзеш? Ну, не буду, таму што заўсёды лепей самім расказаць праўду. Так, што вы там хаваеце, паказваеце? Мы разбили любимую кветочку, статуэтку няни Полинки.
Ой-ой-ой-ой-ой, это ту самую узнагароду за звание лепшей няни? Менавіта. Сумленное слово. Мы спрабавали яе адрамантаваць. Але нічога не атрымалася. Ну так, я бачу. А ты не злуешься? Ну, тое, што вы яе разбілі, гэта, канешне, не вельмі прыемна, але я рады, што вы ва ўсім самі прызналіся. Лічыш, Палінка нам даруе? Вядома, яна ж самая добрая няня ў свеце. Вось толькі кветачку, статуэтку шкада. Такую прыгажусь сапсаваць. Так, не хвалюйцеся, гэтую праблему я вырашу. Сапраўды? Вядома, а вы пакуль мультфільм паглядзіце. Сябры зачакаліся. Задавальненне. І глядзі. Не можа быць. Адрамантаваная. Клас! Прыгажусь. Нестар, дзякуй табе за кветачку. І за цікавы мультфільм таксама. Рады быў дапамагчы. Ну а зараз, мае маленькія, Чысцім зубкі. Мыем тварыкі і лапкі. і адпачываць у ложачкі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І салодкіх усім сноў. Бывайце! Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.